Наперадку дня адкрытага акцыянернага таварыства «Агросад Рассвет» уборка цукровых буракоў. Астатнія палявыя работы ў гаспадарцы амаль завершаны. Зроблены і задзел на год наступны. Сёлета ў «Агросадзе Рассвет» сабралі рэкордны ўраджай збожжавых – больш за 4840 тонн. Когда видишь результат, когда на КЗСе площадка заполняется полной зерном, ты получаешь удовлетворение от своей работы. И это удовлетворение, но хочется в дальнейшем развиваться и получать еще больше урожай и работать дальше. За годную працу ўзнагароды галоўны аграном «Агросада Рассвет» Олег Цолта узнагароджаны падзякай Міністэрства сельскай гаспадаркі. Словы ўдзячнасці за карпатлівую працу напярэдадні прафесійнага свята гучалі ў адрас многіх аграрыяў раёна. Сярод іх і Марыя Панасевіч, аператор свінагадоўчага комплексу. У сельскай гаспадарцы жанчына ўжо 2 дзесяцігоддзі. С животными, со свинками работать. Вот беру, я на откорме работаю, берем маленьких, когда выращиваешь, и большие ко мне растут, смотрят. Мне там нравится. Тэхніка, тэхналогіі і людзі развіццё сельскай гаспадаркі ў вобласці планамернае. Нягледзячы на эпідсітуацыю і капрызы надвор'я, гэты год для брэсцкіх аграрыяў выдаўся ўрадлівым. Каравазерневых склаў амаль 1 350 000 тонн. Паказчык валавой вытворчасці рэгіёна вырас на 8,5%. На 20% павялічылася вытворчасць рапса і травяністых кармоў. Свае вынікі дае і мадэрнізацыя малочна-таварных комплексаў. Як вынік усіх намаганняў, Брэсцкая вобласць займае першае месца ў краіне па ўдою малака на корову и вытворчасці молока. В первую очередь сказать слова благодарности нашим сельчанам за их труд. Без их добросовестного отношения к своей работе, тех показателей, которые имеет село, мы бы никогда не имели. И пожелать им здоровья, счастья, мира и добра, и чтобы каждый новый сельскохозяйственный год всегда был лучше предыдущего. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».